А давайте сёння зарынемся крыху ў актуальную палітыку і пагаворым пра другога кіраўніка Беларусі. Як другога? А з першым што? Ахрэнець, няўжо ўжо? А ёечкі, гэта ж я сёння навіны не чытаўшы, а там, пэўна, святкуюць? Вы, коцікі, гісторыю слаба ведаеце. Першым кіраўніком Беларусі, а дакладней абвешчанай незалежнай 25 сакавіка 1918 года Беларускай Народнай Рэспублікі быў Язэп Варонка, амбітны палітык і грамадскі дзеяч. Але нас па розных прычынах больш цікавяць тыя, хто прыходзяць пасля першых кіраўнікоў, другія. Вось жа другім кіраўніком БНР быў адзін з багацейшых людзей Беларусі, шляхціч, магнат, прадпрымальнік Раман Скірмунт. Менавіта пра Скірмунта найчасцей узгадваюць як пра самага цікавага і перспектыўнага кіраўніка першай хвалі беларускай незалежнасці, нягледзячы на тое, што ён паспеў пакіраваць усяго толькі 10 дзён. 10 дзён? Ты што зробіш за такі кароткі час? О, это, напэўна, самая кароткая праграма будзе. Ох, не факт, не факт. Ці моха я ведаю. А вот давайте паглядзім і разбярэмся з біяграфіяй Рамана Скірмунта. Скірмунты – гэта вельмі старадаўні шляхецкі род, які жыў на Палесі яшчэ ў часы сярэднявечча. У сярэдзіне 19 стагоддзя імпульс новаму развіццю гэтай фаміліі даў Аляксандр Ісідор Скірмунт, які заснаваў у сваім маёнтку Моладава і Парэчча, гэта пад Пінскам, магутную прамысловую гаспадарку, пабудаваўшы там суконны, цукровы, свечачны завод, а таксама завод сельскагаспадарчых машын. Вось у сям'і Аляксандра, это сын таго Александра Ісідора і Тэафілій з Любанскіх, і нарадзіўся 25 красавіка 1868 года Раман Скірмунт. Першую адукацыю Раман атрымліваў дома, а пасля быў адпраўлены вучыцца ў вельмі добрую рыжскую гімназію. Але ў Рызе ён правучыўся толькі 3 гады, пасля чаго бацька забраў яго дадому, каб сын пераймаў навыкі кіравання вялікай гаспадаркай. Вось такое вось дзіўнае рашэнне Аляксандра. Па выніку Раман увогуле не атрымаў ніякай адукацыі, ні сярэдняй, ні вышэйшай. Але ж адукацыя, это ж такое. Часам яна дапамагае, а часам мазгі сушыць. Ага, вось яна дзе праўда. І гэта мы пачулі ў навукова-папулярнай перадачы, звярніце ўвагу. Ладно, я пажартаваў, жарт быў такі. Але факт застаецца фактам. Тое, што замест менеджмента прамысловасці і сельскай гаспадаркі Раман праз усё жыццё значна больш цікавіўся іншай, больш адвольнай сферай палітыкі. У пачатку 20-го стагоддзя ён увайшоў у кіраўніцтва Мінскага таварыства сельскай гаспадаркі пад патранажам свайго настаўніка Эдварда Вайніловіча, таго самага, які пабудаваў нам чырвоны касцёл у Менску. Ты ж казаў, што ён не займаўся сельскай гаспадаркай. Не, там складаней была гісторыя. Таварыства сельскай гаспадаркі відавочна займалася пытаннямі сельскай гаспадаркі. Там прывозілі і папулярызавалі нейкія новыя методыкі апрацоўкі зямлі. Але апроч гэтага таварыства, так аказалася, было адзінай арганізацыяй у расійскай імперыі, дзе тутэйшая шляхта магла збірацца і легальна абмяркоўваць свае праблемы. Таму па выніку таварыства сельскай гаспадаркі стала вельмі вялікай палітычнай сілай у тагачаснай Беларусі. Напрыклад, менавіта вакол таварыства сельскай гаспадаркі гуртаваліся прыхільнікі вельмі важнай для таго часу ідэі краёўства. І менавіта Раман Скірмунт стаў адным з галоўных лідараў гэтага руху краёўцаў. Краёўцы? А што яны кроілі ці кралі? Не, яны нічога не кралі і не краілі, а наадварот, спрабавалі захаваць еднасць. Вось глядзіце, злом 19 і 20 стагоддзяў гэта час актыўнага развіцця нацыянальных рухаў. Польскага, літоўскага, беларускага, украінскага. І вось тады склалася такая дзіўная сітуацыя, што простаму селяніну прасцей было вызначыць сваю нацыянальнасць, чым тутэйшаму шляхцічу. Каб лепей было зразумела, вось як пісаў сам Раман Скірмунт пра сваю нацыянальнасць. Я сам ураджэнец беларускага Палесся, нашчадак літоўскай сям'і, і са старажытных часоў
спакон вякоў аселай у гэтым краі. І мае продкі да 17 стагоддзя карысталіся беларускай мовай як хатняй. Пры гэтым трэба разумець, што роднай мовай для Скірмунта была польская, і пісаўся ён палякам. То бок Роман Скірмунт быў адначасова і ліцвінам, і беларусам, і палякам. Як так атрымліваецца? Прычым такіх, як Скірмунт, было шмат, а дакладней сярод шляхты тутэйшай нават большасць. І ў прынцыпе ім нават камфортна і зручна было жыць у такім, мы б зараз сказалі, слаёным пірагу нацыянальнасцю. Таму, калі маладыя нацыі гэты пірог пачалі расцягваць па кавалках у пачатку 20-го стагоддзя, то ў асяроддзі адукаванай шляхты з'явілася вось гэтая самая ідэя краёўства. Ідэалогія, якая казала пра тое, што землі былога ВКЛ – гэта землі сумеснага і мірнага жыцця розных народнасцяў. І што галоўная адзнака патрыятызма краёўца не прыхільнасць канкрэтнай мове і культуры, а вернасць сваёй зямлі і праца на яе дабрабыт. Дык якую мову абараняць? Літоўскую, польскую ці беларускую? Любую, а вы не рускую. Вось у гэтым і была складанасць гэтай ідэі, што гэтыя людзі, збольшага гаворачы па-польску, спрабавалі абараняць усе мовы свайго рэгіёна: і літоўскую, і беларускую, і польскую, а часам нават і расійскую. І вось Скірмунт быў тым чалавекам, які напісаў маніфест будучай партыі краёўцаў і стаў ініцыятарам яе стварэння, узяўшы на сябе цяжар гэтай складанай і неадназначнай ідэі. Скірмунт разам з Войніловічам быў дэпутатам у расійскую дзярждуму першага і другога склікання. І там яны ўваходзілі ў дэпутацкую групу, якая насіла назву «Краёвае кола Літвы і Русі». Гэта група абараняла правы беларусаў і літоўцаў у расійскім парламенце. Ну і, відавочна, правы самой шляхты. Дарэчы, Скірмунт у расійскім парламенце мог заняць досыць высокую пасаду, але не змог гэта зрабіць толькі па той прычыне, што ў яго не было дыплома аб сканчэнні той самай рыжскай гімназіі. Што глядзіце, збірайце паперкі, яны часам бываюць патрэбныя. Але парламент парламентам, а расійская імперыя ў гэты час паціху кацілася з горачкі да свайго завяршэння. У 1914 годзе пачалася Першая сусветная вайна. У 1915 вайна прыйшла на землі Скірмунтаў на Палесі, і тыя вельмі шмат страцілі ад баявых дзеянняў. А ў 1917 адбылася лютаўская рэвалюцыя, і цар раптам адмовіўся ад кароны. Як гэта адмовіўся? Ну, не сам адмовіўся, яму там на вуха нашэптвалі. Нічого се ты, братан. Я сам здзіўлены. Кніжкі чытаць трэба. Ну ладно. Але мы зараз не пра цара. Мы пра Скірмунта. У гэты час Скірмунт, як і іншыя палітыкі гэтага рэгіёна, зразумелі, што хутка ўсё лясніцца. А гэта значыцца, што адкрываюцца новыя палітычныя магчымасці. Таму ён ужо ў сакавіку 17-го года утварае Беларускі нацыянальны камітэт, орган палітычнага прадстаўніцтва беларускага нацыянальнага руху ў Менску. Мне ўжо 3 гады. Я ведаеш, колькі ўжо гэтых камітэтаў, офісаў, праўленняў бачыў. Дзе тут палітыка? Зараз патлумачу. Палітыка – это ж не заўсёды рэвалюцыя. Палітыка – это сувязі і прадстаўнічасць. Это тоненькая павуцінка кантактаў, сувязяў, заяваў, яркіх прамоваў, якая ў выніку складваецца ў аўтарытэт. Вось, напрыклад, ад імя камітэта Роман Скірмунт ездзіў да часовага ўраду Расіі размаўляць пра аўтаномію Беларусі. Вось гэта і ёсць палітыка. Часовы ўрад, відавочна, проста пакруціў каля скроні, але першы каменьчык быў закінуты. Пасля бальшавіцкага перавароту 1917 года, калі ўжо стала зразумела, што ніякай адзінай дзяржавы з імперыі не будзе, Роман Скірмунт актыўна заняўся каардынацыяй розных палітычных сілаў у Беларусі. Па выніку чаго у снежні 17 года у Менску быў скліканы першы ўсебеларускі з'езд. Гэта першы вялікі прадстаўнічы сход беларускага народу. Вельмі важная падзея, запомніце яе. Дык они разогнали гэты ваш сход? А ты рэальна кніжкі чытаў? Ну так, сход быў разагнаны бальшавікамі. Але гэта асобная гісторыя. Для беларускай гісторыі больш важна, што ён быў сабраны. А для нашай сённяшняй гісторыі больш важна тое, што на сходзе было са Скірмунтам. А вось са Скірмунтам выявіліся праблемы.
Вось паглядзіце, сам Скірмунт, які шмат сілаў і сродкаў паклаў на арганізацыю ўсяго гэтага руху, не быў пакліканы ў склад выканаўчага камітэта. І ясна, чаму не пакліканы. На сходзе ўсё больш былі салдаты, сяляне і мяшчане, а яны вельмі не хацелі, каб імі кіраваў нейкі пан. Нават той, які нібыта па-беларуску гаворыць. Досыць ужо ўлады гэтым панам. Накіраваліся яны дастаткова. Ще паны гэта масоны. Трэба нам, сялянам, ну і вам, рабочым, думаць у гэтым, як яна называецца? Але Рамана Скірмунта гэтыя інтрыгі і звады не дужа напружвалі. Ён працягваў працаваць на карысць беларускага руху ад імя асобна створанага камітэта. А ў гэты час адбываліся фантастычныя падзеі. У лютым 1918 года была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка. А пазней, 25 сакавіка 1918 года, у 8 гадзін раніцы у Менску была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Рамана Скірмунта ў Раду БНР не паклікалі. Але падзеі ў тым далёкім 1918 годзе разгортваліся дужа імкліва, бо ўжо ў чэрвені таго года раптам з'явілася ідэя паклікаць Скірмунта ў Раду БНР, прычым адразу на пасаду кіраўніка. Аргумент быў дастаткова сур'ёзны. У Беларусі тады стаялі войскі кайзераўскай Нямецчыны, а менавіта Скірмунт добра ведаў нямецкую мову і па сваім статусе мог больш вольна гаварыць з нямецкім кіраўніцтвам. А яны чаго не ведалі. А ты што ведаеш? А ты нібыта ведаеш. Цімох, што там далей? Распавядаю. 9 ліпеня 1918 года Рамана Скірмунта выбралі старшынёй народнага сакратарыята Беларускай Народнай Рэспублікі, ну альбо па-простаму прэм'ер-міністрам. Такім чынам, Шляхціч стаў на чале сацыялістычнай рады. Але, на жаль, з гэтай ідэі нічога добрага не выйшла. Дужа шмат сілаў згуртавалася супраць Рамана Скірмунта. Па-першае, залемантавалі тыя самыя сацыялісты, якія зноўку пачалі крычаць, што яны не хочуць, каб нейкі там пан кіраваў імі, нармальнымі рабочымі людзьмі. Па-другое, незадаволены быў і Язэп Варонка, першы прэм'ер-міністр БНР. Настолькі незадаволены, што проста-напроста не аддаў пячатку БНР Раману Скірмунту і рабі ты што хочаш. Не спрыялі Скірмунту і немцы. Іх не дужа цікавіла ўмацаванне беларускай улады. Канфлікт у Радзе ствараў рызыку знішчыць агулам усё. Таму 20 ліпеня Раман Скірмунт і Язэп Варонка адначасова сышлі ў адстаўку, вызваліўшы месца для наступнага кіраўніцтва. Выходзіць, што Скірмунт пакіраваў усяго 10 дзён. Гэта чахарда ўрадаў вельмі зашкодзіла тады беларускай справе. Дык і што ён за тыя 10 дзён паспеў зрабіць? Толькі шкоды нарабілі. Ат, гэтыя беларускія кіраўнікі заўсёды падобныя. Ну, як, кожны з іх прынёс нешта сваё, карыснае. Вось, напрыклад, ёсць меркаванне, што менавіта ўплывам Скірмунта мы абавязаныя тым, што ў нас цяпер ёсць герб пагоня. Вось сярод сацыялістаў таго часу папулярны быў іншы герб, такі з граблямі і снапом. Але па выніку аўтарытэт краёўца Скірмунта перавесіў на бок пагоні. І цяпер гэта наш нацыянальны герб. Ну і агулам, большасць даследчыкаў пагаджаецца, што Скірмунт быў бы добрым кіраўніком БНР. Ён меў амбіцыі, меў сваё бачанне, а таксама, што вялікая рэдкасць па тых часах, меў свае досыць немалыя грошы. Пасля заканчэння вайны і рэвалюцыі Скірмунт на нядоўгі час вярнуўся да гаспадаркі і пачаў аднаўляць сваю прамысловасць у Парэччы. Дарэчы, там некаторыя будынкі і вельмі прыгожы парк захаваліся. Будзеце каля Пінска, абавязкова завітайце. Але ў 1926 годзе Скірмунт вярнуўся ў палітыку. Ён стаў сенатарам у польскім сойме і цяпер абараняў правы беларусаў ужо перад польскай уладай. Беларускі гісторык Алесь Смалянчук падчас экспедыцыі па Палесе запісаў вельмі шмат цікавых успамінаў пра Скірмунта, і збольшага гэта вельмі пазітыўныя ўражанні. Беларускія сяляне казалі, што Скірмунт быў добры, што плаціў добры заробак, што заўсёды дапамагаў і спрыяў, і заўсёды гаварыў з беларусамі па-беларуску. Жыццё Рамана Скірмунта скончылася трагічна. У 1939 годзе, калі савецкія войскі дайшлі на тэрыторыю Беларусі,
У Парэчча прыехалі супрацоўнікі НКУС. Яны на хуткую руку арганізавалі суд супраць памешчыка Скірмунта і прыгаварылі да смерці. Выканаць прысуд вызваліся два мясцовыя п'яніцы. Каму і на што гэта было патрэбна, так і застаецца незразумелым. Але Роман Скірмунт памёр ад рук людзей, якім дапамагаў і для выхавання свядомасці якіх зрабіў вельмі шмат. Такі вось трагічны паварот. Вось і дапамагай пасля гэтага людзям. А я лічу, што дапамагаць усё роўна варта. Бо мы ж беларускія коцікі. Мяу. Роман Скірмунт праз усё сваё жыццё стараўся захаваць стары ўклад сваёй радзімы. Вось гэтую шматнацыянальную і пярэстую, але пры гэтым не баяўся дапамагаць новым з'явам, у першую чаргу беларускаму руху. Ён стаў адначасова і сімвалам перадачы эстафетнай палачкі ад старадаўняй літвінскай шляхты новаму беларускаму руху, вот якраз у БНР. І той жа час сімвалам смерці таго старога гістарычнага літвінства. Сімвалам, пра які мы абавязаныя памятаць цяпер. Бо ідэі краёўства, якія не прыжыліся ў пачатку 20-го стагоддзя, для нас, беларусаў пачатку стагоддзя 21-го, могуць зноўку стаць вельмі хутка актуальныя.